Вітаю сябры усіх, хто завітаў у нашу віртуальную кавярню зно. Шточацвер амаль што яна адчыняе гасцінна свае дзверы і запрашае ўсіх прыйсці паглядзець і паслухаць нашага чарговага госця. Я нагадываю, што гэта кавярня, што тут вельмі добра, калі ў вас будуць нейкія свае напоі, адчувайце сябе разняволена, адчувайце сябе свабодна. Можна будзе вступаць у гаворку, можна будзе там, калі пры патрэбе перабіваць. І сёння ў нас вельмі цікавы госць і вельмі цікавая тэма. Пакуль ён дапалівае сваю цыгарэту, я пачну яго прадстаўляць з тым, каб пакінуць як мага больш часу менавіта на яго. Сёння ў нас тэма Беларусь ісламская. Это значыцца, што гэта значыць, што значыць для Беларусі іслам і што значыць увогуле беларуская культурная рэлігійная разнастайнасць. Для мяне асабіста гэта вельмі важная тэма. І 2 гады таму, у 19 годзе, вось мы ў калегіуме пачалі адзначаць 700годдзе першага з'яўлення беларускіх мусульман. Пры тым, што гэта такая досыць кур'ёзная рэч, это неадназначная рэч, таму што самі беларускія мусульмане з намі не згодныя. Яны дату адзначаюць іншую. Вот там у 17 годзе адзначалася 680годдзе ісламу ў Беларусі. І была вельмі цікавая гутарка у мяне з адным з беларускіх мусульманскіх муфтыяў. У кожнай краіне муфты адзін, у Беларусі муфтыяў 2. Адзін з муфтыяў, які казаў, што вот на 680годдзе я сам сабе думаў, не дажыву да 700годдзя. На што я яму сказала: а тут прыйшла я, і вы дажылі да 700годдзя лёгка. Рэч у тым, што менавіта у 1319 годзе, паводле беларускіх гістарычных крыніц, татары ўжо скакалі разам з Гедзімінам на абарону краіны ад чарговых захопнікаў. Зразумела, што сталыя паселішчы ўзніклі пазней, але ў гісторыю Беларусі яны прыходзяць ніяк не пазней за 1319 год, наконт раней мы не ведаем. І пазней, у 14 стагоддзі мусульмане асядаюць у Беларусі, у 14 жа стагоддзі пачынаюцца такія вельмі сур'ёзныя ўжо гісторыі з прывілеямі для юдэяў, якія аселі ў Беларусі. І такім чынам, у 14 стагоддзі, прыкладна 700 гадоў таму, пачынаецца тая Беларусь, якая яна сталася потым, і якую успадкавалі мы. Беларусь разнастайная, Беларусь рознамоўная, рознакультурная, рознарэлігійная, што якраз дало магчымасць Беларусі у часы рэфармацыі, калі вся Еўропа бушавала і ваявала на рэлігійнай глебе, Беларусі дало магчымасць не ваяваць і не бушаваць, таму што гэтая звыкласць да розных рэлігійных традыцый уже была. І беларускія мусульмане і нашчадкі мусульман, якія потым, асабліва ў 18 стагоддзі, пахрысціліся, адыгралі велізарную ролю ў стварэнні менавіта беларускай Беларусі, менавіта клалі сваё жыццё менавіта на Беларусь дзеля Беларусь. Эта краіна сталася абсалютна роднаю, і такая ж самая родная для беларускіх татар, як і для розных іншых насельнікаў Беларусі. І ў 19 годзе мы пачыналі вялікія гутаркі на гэту тэму. І тэму, безумоўна, гэту вельмі хочацца працягваць. І сёння ў нас госць у кавярні Сяргей Харэўскі, які адзін з найлепшых знаўцаў менавіта розных беларускіх цікавостак, розных беларускіх гісторый. І у тым ліку, безумоўна, беларускага ісламу. У 19 годзе ён не змог прысутнічаць на нашай вялікай дыскусіі, і цяпер ён будзе затое адзін у нас тут уладарыць
над нашай гутаркай. Я не ведаю, нават не ўяўляю, як Сергея прадставіць, потому што яго так много, так усяго много, што сказаць, што вот, напрыклад, Сергей Гарэўскі мастак, ну праўда, але ж ён і мастацтвазнаўца. І напісаў шэраг шыкоўных абсалютна публікацый пра мастацтва. Самае, відаць, вялікае з іх гэта 100 твораў 20-га мастацтва, нарысы па гісторыі мастацтва архітэктуры сусветнай, не беларускай. Ён, але таксама ён літаратар, але таксама і літаратуразнаўца і аздабляльнік кніжак як мастак, што ён яшчэ як мастак вельмі шмат зрабіў у беларускай кніжнасці. Ён ёсць і творца слова, і творца кнігі, кніжнай вокладкі, там і ілюстрацыі. Вядомы, для мяне найперш это сапраўды вельмі вялікі знаўца Беларусі. Это адзін з самых бліскучых беларусістаў, якіх я ведаю, самых разнастайных, эрудыраваных. Мы разам з Сергеем некалькі гадоў вазілі аўтобусы па розных беларускіх цікавостках. І вот мы там з ім вырывалі часам адзін у аднаго мікрафон, калі хацелі спрачацца альбо дапаўняць адзін аднаго для вялікага задавальнення ўсёй публікі і забавы в аўтобусе. І я просто абсалютна як бы вот і тады пераканалася вот жыўцом, што любая тэма, якую нам задавалі, любыя былі тэмы, якія не звязаныя былі там з нашай вот сённяшняй бягучай тэмай, любыя самыя складаныя тэмы ў гісторыю Беларусі, культуры Беларусі, хоць ад беларускага мастацтва да беларускіх калоній, вялікакняскіх калоній, Сергей заўсёды вельмі лёгка вот як жангляваў усімі гэтымі сотнямі розных мячыкаў, таму што все яны яму вядомыя, знаёмыя, любімыя, пракручаныя праз сябе, потому што Сергей яшчэ да ўсяго вялікі падарожнік. Беларусь, ведаю, мне такое часам здавалася адчуванне, што кожную цагліну, кожны камень у гэтай краіне, якія пабудаваныя дзесьці, вот ён іх ведае, хто іх пабудаваў, калі, навошта і што з гэтага можна рабіць. Апроч гэтага яшчэ ўвесь свет аб'ездзіў, таксама і ўсё гэта складаецца адно в адно. Так што вось такі ў нас вельмі цікавы персанаж і вельмі цікавая тэма. І калі ласка, тады, Сергей, я просто вот даю табе слова, а то я захаплюся і пачну пра цябе гаварыць яшчэ хвілін 15. Но я думаю, што на гэтым пакуль што хопіць. Включай мікрафон. Дзякуй вялікі, Ірына, за такое камплементарнае і добрае маё прадстаўленне. Я вельмі ўдзячны таму, што мяне сёння запрасілі. Сапраўды, гэта тэма непростая, тому что калі браць, я маю на увазе вызначэнне даты, да, тому что паводле адных крыніцаў гэта 1319 год, паводле некаторых іншых это 1321 год. Ну, это такая фармальная нагода. Ці былі раней прадстаўнікі іслама, да, мусульмане бывалі, да, і нам ведама гэта па працах географаў арабскіх, падарожнікаў і мяркуючы па шматлікіх кладах, скарбах, якія знаходзяцца ў Беларусі, дзе знаходзяцца манеты з самых далёкіх мусульманскіх краёў, там аж да Индонезии, Малакии, Цейлона, и самые распаўсюджаныя это арабские дырхэмы. Таким чынам контакты нейкія былі. Ну, а тое, што дата канкрэтная прыходу сюды прадстаўнікоў іслама ці ў 1319, ці ў 1321 годзе азначаюць, што ў дадзеным выпадку іх запрасілі
выключаны выпадак таксама унікальны ў гісторыі Европы, дзе прадстаўнікі гэтай веры з'явіліся не як захопнікі, не як канкуренты, а менавіта былі запрошаны. Гэта звязаная дата з запрашэннем вялікім князем Гедыміна татарскіх ваяроў для барацьбы з крыжакамі. І ў гэтых крыніцах, якія гэтымі датамі пазначана і перамога. Так? Чаму яны і трапілі, што пры дапамозе татарскіх ваяроў Гедымін атрымаў нейкія там лакальныя перамогі над крыжакамі. Ужо напрыканцы 14 стагоддзя, 1390-х годах, значная частка, вялікая колькасць татараў знайшла прытулак на тэрыторыі Беларусі і памежных рэгіёнаў Літвы, Польшчы і Украіны. З часам утварыўшы значную такую этнічную супольнасць. Прытым в хроніках крыжакоў фіксуюцца і такія кур'ёзныя паведамленні, што на падыходах да горадні яны бачылі паселішчы людзей в астраверхіх шапках, якія моляцца азіяцкай мовай, што в разуменні крыжакоў яшчэ раз сведчыла пра нехрысціянскі характар гэтага краю. Бывалі і такія кур'ёзы. Гэта вядзецца пра асады, так званыя паселішчы на Ласосне, на захад ад горадні. Гэта першыя былі там татарскія мусульманскія паселішчы. Яны там селіліся асобна такімі хутарамі і ахоўвалі мяжу. З цягам часу, ужо з 15-16 стагоддзя, у гэтую групу мусульманаў вліліся хвалі розных перасяленцаў з Крыма, Каўказу, Паволжя і Турцыі, турэцкіх палонных. І в выніку адбываўся працэс імклівай метысізацыі. Вялікі князь Александр дазволіў на просьбу мусульманаў браць у жонкі мясцовых жанчын пры ўмове, што яны будуць аднажонцамі, але выхоўваць дзяцей в сваёй веры. Таксама унікальны выпадак у гісторыі Европы. З двух прычын, што было прынята такое рашэнне, з другой прычыны, што утварыўся спецыфічны субэтнас. Мужчыны, прадстаўнікі розных народаў, розных нават там антрапалагічных тыпаў, браліся шлюбамі з тутэйшымі жанчынамі, у выніку чаго матчынай мовай станавілася беларуская, а вера захоўвалася па бацьку. Так? І гэты працэс таксама унікальны, таму што для генетыка тых беларускіх татараў тутэйшых это цэлы клондайк, таму што па мужчынскіх генах это могуць быць і з далёкіх нетраў Турцыі, там з далёкіх частак Каўказа, з Крыма, з Паволжя, нагайцы, а па жаночых лініях это все тутэйшы.
І в 16-17 стагоддзі гэты працэс паскорыўся, а разам з тым паскорыўся працэс кансалідацыі гэтай супольнасці. Адпаведна, у іх не было ад пачатку нейкай супольнай там сваёй мовы. Там яны страцілі першыя тыя хвалі эту чагатайскую мову, протамоў сярэднеазіяцкіх турак. Яны не маглі захаваць там тут ні турэцкую, ні пагатоў нейкія там каўказскія мовы. І на беларускім субстраце стварыўся унікальны такі субэтнас ліпкаў або ліпкоў або літоўскіх татараў. Ліпкамі іх ліпкамі называюць ва ўсіх гэтых крыніцах, маючы на ўвазе вось эту гістарычных крыніцах мусульмане з іншых краін. Так, это з турэцкай ліпа это Літва. І в сучасным цяперашнім кантэксце іх у нас ужо называюць беларускімі татарамі, в Літве адпаведна літоўскімі, в Польшчы польскімі. Прытым асноваю іх супольнай ідэнтычнасці заставаўся і быў і ёсць іслам, паколькі паводле мовы, паводле там нейкіх пластоў культурных, архетыпічных, яны былі розныя, але вось дзякуючы ісламу складаўся вось гэты іхны такі унікальны субэтнас. І ў свецкім, і рэлігійным ужытку выкарыстоўвалася натуральна арабскае пісьмо, якое было трохі мадыфікаванае, паколькі у іх па вызначэнні не было нейкіх правілаў, а прынцып напісання быў строга фанетычны. Таму многія арабскія літары джалер, джабер былі выкарыстаны і адмысловыя дыякрытыкі для перадачы вось гэтай жывой гутарковай мовы. І, конечно, гэта таксама унікальны здабытак уласна беларускі, таму што для нашых лінгвістаў, гісторыкаў мовы гэта таксама клондайк, дзе зафіксавана без всякіх правілаў, без всялякай там кодификации, живая, природная, гутарковая мова. Ну и натурально, конечно, с домешком арабской, персидской, турецкой лексики для перадачи пэўных реаліяў, перадусім рэлігійных. І гэтыя вялікі корпус тэкстаў падзяляюць на такія тыпы, як тэфсіры альбо тапсіры, в залежнасці ад вымаўлення, тэджвіды, кітабы, хамаілы, дуалары альбо давалары, граматыкі і слоўнікі. І асобна такой з'яўляецца цікавым вельмі групай помнікаў, это мугіры. Самы такі адпаведны прыклад, но гэта як абразы мусульманскія, якія натуральна там не было чалавечых, там ніякіх антрапаморфных выяваў, там была каліграфія. Раней яны вышываліся, натуральна там з халяльных тканінаў, і вышываліся вот такія розныя
формулы исламские кшталту бисмилля, бисмиллях рахмани рахим рахим, в имя Господа литостивого милосердного, могла быть шахида, могли быть некие цитаты с Корана. И вот такие килимчики тканые, диванки, як их назвать, выбирались часом в рамы и вешались, часом писались от руки на пергаменте и вешались на стену хаты. І да сёння ёсць такія тыпы хат, якая звернута ў бок Каабы. Адпаведна, у гэтым накірунку мусульмане дома могуць правіць намаз, зварачаючыся, ведаючы, у якім накірунку. Кааба — это такая стена, і в хатах завецца кібла, як і ў мячэці. Накірунак на Каабу, дзе віселі вось гэтыя мугіры. Адпаведна, што гэта за тыпы? Ну, тэфсір — гэта з арабскага, альбо тапсір, в залежнасці ад вымаўлення, гэта з арабскага тлумачэння, ну, альбо сённяшняй мовы інтэрпрэтацыя. Вялікая кніга, якая ахоплівае ўвесь тэкст Корана з падрадкоўнікам на мясцовую мову. У мусульманаў богаслужебных мэтах выкарыстоўваецца выключна святая мова арабская, але для таго, але нельга, харам, прамаўляць словы Корана, не ведаючы іх сэнсу. Таму ва ўсіх мусульманскіх краінах складаліся вось такія тыпы помнікаў. Пераклады і тлумачэнні Корана з падрадкоўнікамі на тутэйшую мову. І такі від пераклада сустракаецца в іншых рукапісах, таджвідах, паўкітабах, так званых кітабах. Кітабамі называюць аль-кітаб па-арабску — это кніга, адпаведна, увесь гэты корпус тэкстаў у нас таксама завецца кітабамі. Ну і тая галіна гісторыі і гісторыі мовы, лінгвістыкі, якая займаецца вывучэннем гэтых спецыфічнага корпуса тэксту, завецца кітабістыка, якая ў нас мае вялікую традыцыю. Ну і класікам тут ёсць, конечно, Іван Луцкевіч і ягонае шыкоўнае даследаванне вось гэтых, які фактычна для беларусаў і адкрыў гэты свет гэтых тэкстаў. Притым в тэфсірах змяшчаюцца элементы каментароў, малітвы, тлумачэння рытуалаў, найбольш папулярныя суры. І притым ва ўсіх тых экземплярах, што да нас дайшлі, арабскі тэкст дапаўняецца напісаным пад нахілым літаральным перакладам на тутэйшую, ну, на той час, старабеларускую мову. І гэта вельмі важная такая частка. Кітабамі в шырокім сэнсе называюць кнігі рознага прызначэння. Ну, в нашай традыцыі, як я сказаў, беларускай, кітабамі называюць весь этот корпус тэкстаў, напісаны арабскімі літарамі. Там могуць быць і цытаты з Корана, там могуць быць элементы ісламскага права, маральнае павучанне, байкі, легенды, генеалагічныя табліцы паходжання продкаў, палемічныя тэксты, гісторыя як з мусульманскай, так і іншых рэлігійных традыцыяў. В адрозненне ад хамаілаў, это такія невялічкія кніжыцы
якія можна пакласці там в кішэнь і насіць з сабой. Кітабы — это большы корпус тэкста, якія неслі ў сабе і пазнавальную, асветніцкую функцыю, такія міні-энцыклапедыі на амаль любую гэтую тэму. І што важна адзначыць, што гэты корпус тэкстаў неацэнны абсалютна для беларушчыны, таму што і да гісторыі мовы, таму што паводле іх можна фіксаваць, як пакрысе да 18 стагоддзя нарастала вось это спакваля ад 16 стагоддзя паланізацыя. Ужо гэты корпус тэкстаў к 18 стагоддзю вельмі моцна паланізаваны. А сярэдзіны 19 стагоддзя пачынаецца спакваля гэта русіфікацыя. І к канцу 19-го, на пачатак 20-го стагоддзя яны ўжо напісаны такой трасянкай сучаснай мовы кажучы. Да? І ёсць в аддзеле рукапісаў бібліятэкі Акадэмія навук унікальная вось гэтыя кітабы, славуты кітаб Хасяневіча са Смілавічам 1832 года, які наогул ён знаходзіцца ў зборах згуртавання татараў мусульман аль-Кітаб. Ён цяпер перахоўваецца ў саборнай мячэці, але мікрафільм ёсць і нацыянальнай бібліятэцы. І там ёсць розныя такія вельмі цікавыя прыпавесці і прыказкі, эсэ цэлыя. Хамаіл, пра які я таксама згадаў, это літаральна, па-арабску так і гучыць. Хамаіл — это тое, што носяць пры сабе, як асабісты, калі заўгодна, амулет. Это маленечкі малітоўнік, і традыцыя это існуе да сёння. Вось акурат з Ірынай мы бачылі на мізары ў Лоўчыцах, як кабеты маліліся з сучасных гэтых хамаілаў сучасным гэтым сшытку з шарыкавай асадкай напісаныя маленечкія малітоўнікі, які меў не толькі і маюць не толькі ўласна вось это рытуальнае значэнне літургічнае, але важна разумець у пэўным сэнсе магічнае. Так, вось калі пры сабе вось это хамаіл, то это нейкі абярэг. І там ёсць і апісанне і абрадаў, як парадак абрадаў, рытуалаў, календары, спосабы варажбы, лячэння хваробаў, тлумачэння сноў, такі соннік там і так далей. І гэта таксама вельмі цікавая, зазвычай это ад 100 да 300 аркушыкаў. І ў дзяржаўных калекцыях Беларусі, Літвы, Польшчы, Расіі, Украіны, Брытаніі і Нямецчыны зарэгістравана паўсотні такіх хамаілаў беларускага паходжання. І адпаведна гэта такі важны, вельмі невераемна цікавы для вывучэння і гісторыі, і мовы корпус тэкстаў. Тыджвід — это яшчэ адзін згаданы мною
тып этой літаратуры — гэта адмысловы падручнік, як вучыць правільна чытаць Коран, як слушна вымаўляць тое, што ты чытаеш па-арабску. І там, ну, сёння б гэта назвалі там, ну, не размоўнік, ну, нейкі там дапаможнік па арабскай мове. Там ёсць гэтыя пытанні артыкуляцыі, тлумачэння паўзаў, інтанацыю. І адпаведна яны да нас, традыцыя гэта прыйшла з Турцыі, часцяком арабска-турэцкі тэкст перакладаўся на беларускую мову, пазней на такую польска-беларускую тутэйшую трасянку з падрадкоўнікам. Ну, і мугір, пра які я сказаў, гэта асобная такая форма каліграфічнага мастацтва, якая існуе і да сёння у некаторых мястэчках. Да сёння ёсць гэтая традыцыя надзвычай цікавая. І мугір традыцыі нашых татар, ён наогул быў незаменны. Гэта, ну, як я ўжо казаў, кшталту дэкаратыўны планшет ці тканіна з інскрыпцыяй і сімвалічнай, можа быць, з часам сімвалічнымі выявамі. Там выявы славутых мячэтаў, Каабы, мясціны, маглі быць часам птушкі, кветкі туды впісаныя. І гэтыя мугіры маюць вялікае такое магічнае, сакральнае значэнне у вартаснай сістэме ісламу. Адначасова гэта твор дэкаратыўна-ўжытковага, літаратурнага і выяўленчага мастацтва, каліграфічнага мастацтва. І гэтая традыцыя, як я сказаў, захавалася да сёння, і сёння ў мячэтах, калі патрапіць, можна сустрэць гэтыя мугіры замест абразоў хрысціянскіх храмаў. І гэта такі ёсць і старасветскія мугіры, самыя старыя, ну, з тых, што захаваліся, это 18 стагоддзя. Ёсць класічныя мугіры слоўчыцаў, Навагрудка, зроблены мясцовымі жанчынамі. Ёсць, ну, была такая вядомая майстрыха Халіма Рызванович, яе мугіры зберагаюцца ў некаторых музеях. І, як я сказаў, што эта традыцыя перахоўваецца да сёння. Ну, і гэта, бадай, вось гэтыя помнікі пісьменства, якіх тысячы, яны працягваюць яшчэ то, што называецца, ўсплываць супынна там-сям. І гэта, конечно, вось, дарэчы, в Скарынаўскай бібліятэцы ў Лондоне, там шыкоўны такі кітаб перахоўваецца. Ёсць шмат у прыватных зборах, па вядомых прычынах іх утойвалі і не паказвалі ад, как бы, чужых вачэй. Тым не менш, вось такі унікальны корпус гэтых тэкстаў з'яўляецца самым важкім унёскам культуры іслама
у беларускую традыцыю, у беларушчыну, як это не так дзіўна гучыць для неабазнаных. Разам з тым маса артефактаў іншых помнікаў культуры ісламу ў Беларусі, што складаўся вось гэтым мусульманскім беларускім субэтнасам, слаба вельмі вывучаны і застаецца адной з найменш вывучаных частак. Я маю на ўвазе і дэкаратыўна-ўжытковае мастацтва, і помнікі эпіграфікі, і гэтак далей. Гэта звязана у тым ліку і з праблемамі асіміляцыі. Вельмі шмат помнікаў па неабазнанасці, недасведчанасці прапала. Гэта звязана, ну, тут трэба сказаць, што на вышэйшым піку вот свайго росквіта гэтай ісламскай супольнасці в Беларусі пад канец 16 стагоддзя іх налічвалася на тэрыторыі Беларусі і памежных вось гэтых, скажем так, в абшары этнічным беларускім ад 100 до 120 тысячаў чалавек, што складала ад 1 до 1,5% тагачаснага насельніцтва Беларусі. Пры тым, трэба зазначыць, што нягледзячы на адносную малалікасць, яны належалі да прывілеяванага стану, да прывілеяванага сасловя. Абсалютная большасць з іх мела шляхецкую годнасць, яны былі асабіста вольнымі людзьмі, яны, як і ўся шляхта, прымалі ўдзел ва ўсіх паходах нароўні з хрысціянамі, і, адпаведна, мелі і свае і гербы, і радаводы, і права на ўласнасць. Адно што таксама унікальная з'ява для Европы і наогул для ісламскага свету, ну, тое, што яны все былі в нашым выпадку шляхта, прывілеяваны стан, а з другого боку, што ім жа ж забаранялася в Речи Посполитой мець прыгонных хрысціянаў. Адпаведна, ну, то бок, жонку можаш взять, і часам жонкі, там, сялянкі станавіліся з такім чынам мусульманкамі, але і шляхцянкамі. Але вось трымаць у прыгоне сяляну альбо рабоў можна было толькі, дазвалялася мусульману. Ну і в этом сэнсе у гэта шляхецкага сасловя выбор быў невялікі, это не злапаць, злавіць нейкага там полонного в походе, что это было выключной какой-то редкостью, и привезти таких полонных сабе на радзіму. А зазвычай гэта выглядало так, што яны за дапамогу плацілі суседзям за іхную працу, а не прыгон. І, конечно, праз гэта мусульмане карысталіся велізарнай пашанаю у нашего тутэйшага насельніцтва па прычыне таго, што іх не было як там абвінаваціць в кровапійстве. Да? Это были сумленныя годныя адносіны. І ну і ёсць яшчэ адна акалічнасць гэтай пашаны. В ісламе забаронена ліхвярства. То бок
нельга даваць грошы пад так званы працэнт. І ты можаш даць пазыку, але харам грэх нагадваць пра эту пазыку. Такім чынам, это ўжо твая справа даваць, не даваць, але адпаведна нельга даваць грошы пад працэнт. Ну і неўжыванне алкаголю, не п'ець, не б'ець. Конечно, это были добрые сумленные суседи. Але с конца 16-го, с початку 17-го стагоддзя адбываюцца глобальныя гэтыя зрухі, звязаныя і з контррэфармацыяй, з ціскам з боку каталіцкай царквы, а з другого боку акурат в 17 стагоддзе Речь Посполитая сутыкнулася лоб в лоб с Османской империей там на межах. Подолье было захоплено Турцией, Молдова, весь выход до Черного моря стал турецким, и натуральное Крымское ханство было на той час вассалом Турции. И серьезные войны, битва под Веною, и битва под Хотином, одна з найвялікшых сечаў в гісторыі Европы, якая цягнулася 3 месяца, дзе агулам загінула по 200 тысячаў чалавек, невероятная лічба нават на наш час. Маецца на ўвазе, это было доўгае стаянне, і большасць там загінула не ад ранаў, а ад хваробаў, ад антисанітарии. Это было страшная, такая невероятная, нават па сённяшніх мерках, стаяння. І адпаведна змагання з мусульманамі, з ісламскім светам, трывога за лёс Европы сталі таким адным з ключавых факторов этого формования идентичности Речи Посполитой, нашей шляхты, и адносины, конечно, стали в этом сенсе напруженными. Хоть, как я сказал, масса мусульманов воевала на боку Речи Посполитой, в тым ліку и под Хотином, и боронила межи от, в тым ліку, Османской империи. Але все одно под уздзеяннем этих факторов. И третий фактор – это страшенное спустошение в выніку войны с Москвой в 17 стагоддзе. 17 стагоддзе, наогул 75 гадоў войны было, и агульная демографічная ситуация резко пагоршылася, знялюднілі целые там паветы, воеводствы, і выніку, і адбылося тады мухаджырства, это уцякацтва, сыход вялікай колькасці этих мусульманаў Крым і Турцыю, адбыўся демографічна, под вынікам, под уздзеяннем этих фактараў падзення, і вялікая колькасць прыняла каталіцызм. І цэлыя там радаводы, цяпер нам вядомыя з нашай гісторыі культуры беларушчыны, там Багушевічы, Луцкевічы, Богдановичы, Александровичы, Адамовичы, многія іншыя прынялі тады хрысціянства.
хоць не трэба быць там антрополагам, каб в рысах знешнасці Богдановича ці пагатоў Луцкевіча, Багушевіча угледзець гэтыя ўсходнія рысы. Такім чынам, конечно, сёння можам падсумаваць, што мусульмане проживаюць стала і кампактна на тэрыторыі Беларусі ўжо больш як дакладна больш чым 6 стагоддзяў і з'яўляюцца устойлівай групай насельніцтва Беларусі мінімум з 15 стагоддзя. Таму, напрыклад, паводле крытэрыяў ЮНЕСКО гэты народ можна лічыць карэнным. Сёння, аднак, уласна беларускі ісламскі татарскі этнос, субэтнос мае колькасць каля 10-12 тысяч. Гэта вобмаль параўнанні, і трэба разумець, што ў 20 стагоддзі Беларусі аселі і прадстаўнікі уласна это паволжскага, татарскага этноса, там Сібірі татары трапілі, крымскія татары і вялікая колькасць намінальных мусульманаў з розных краёў былога СССР. Першыя паселішчы, і гэты працэс працягваецца асіміляцыі, і гэта асобная тэма. Першыя паселішчы такія сталыя запрошаных на службу татараў узнікаюць дакладна ўжо ў часы валадарання Вітаўта. На беларускіх землях заставаліся і ваенна-палонныя татары, прадстаўнікі розных этнасаў, саюзнікаў татарскіх ордаў, ратаваліся беглыя ханы, напрыклад, Тахтамыш папрасіўся да Вітаўта і атрымаў Ліду, і пад Лідскім замкам вырас палац, і стараста это паселішча, стараста Лідскага замка, стаў бацькам першага крымскага хана з роду Гіреяў. І такім чынам Беларусь, Ліда конкретно, родима этого славутого роду крымских ханов Гиреев. Конечно, ведомо, что и в славутой Грунвальдской битве 1410 года на Баку наших войсках удзельнічалі татарскія харугвы, конніца Мірзы Джалаладдзіна, якія і пачыналі гэтую, дарэчы, бітву. І сваю чаргу нашы мусульмане захавалі добрую памяць пра Вітаўта, якога ўслаўлялі ў песнях, лічылі яго наймацнейшым з усіх князёў і згадвалі ва ўсіх сваіх малітвах аж до 20 стагоддзя. І, напрыклад, в лістах да Жыгімонта старога пісалі, пачынаючы свае лісты: «Не маем ужо слаўнага Вітаўта, так, які дазваляў нам не забыць пра прарока», і гэтак далей. Так пачыналіся іхныя лісты да манархаў Рэчы Паспалітай.
Мусульмане удзельнічалі нашы тутэйшыя ва ўсіх войнах Великого княства і Рэчы Паспалітай. Палкі тутэйшых нашых татараў Беляка і палкоўніка Мустафы Карецка, асобныя палкі цэлыя, там не адна харугва была в сярэдзіне 18 стагоддзя у дзеяннях у складзе войска літоўскага, Великого княства літоўскага, а таксама вельмі яркую, незабыўную старонку впісалі нашы мусульмане у гісторыю паўстання Тадэуша Касцюшкі. На баку Тадэуша Касцюшкі ваявалі палкоўнік Мустафа Барановскі, Мустафа Ахматович, Якуб Ажулевич, Александр Ахматович, майор Сулейман Беганскі, дарэчы, ад'ютант асабісты Касцюшкі. Дарэчы, пазней быў такі Сулькевич Александр з ашмянскага павета, які быў блізкім, вельмі давераным паплечнікам Юзефа Пілсудскага і нават выратаваў яго з расійскай турмы і быў адным з арганізатараў польскай сацыял-дэмакратычнай партыі. Такім чынам гэта такое вельмі важная в нашай гісторыі старонка, якую не перапішаш. І вось это фармаванне татарскіх паселішчаў, большасць жыхароў якіх спачатку складалі крымскія, волжскія пасяленцы і нагайцы, вось утварыліся в асноўным 15 стагоддзі і захаваліся, як это не фантастычна гучыць да нашых дзён. Паколькі, як я сказаў, яны былі шляхтай, не мелі права, аднак, мець рабоў, там, прыгонных. Ну і вось гэтыя все акалічнасці, тут, дарэчы, сказаць, што у іх былі вельмі спецыфічныя, адметныя характары паселішча. Яны жылі такой купкаю хутароў, без там нейкай рэгулярнай планіроўкі, ні вуліцай, там, ні вёскай, там, ні мястэчкай, а як такая галактыка, так, такімі хутарамі. Асобна быў мячэт, які фактычна быў цэнтрам этой умоўнай галактыкі, і асобна былі мізары, могілкі мусульманскія, паводле апокрыфаў. Могілкі там мусульманскіх мусяць быць на адлегласці 7 крыкаў пеўня. Ну, это метафора, але маецца на ўвазе так далёка, каб не чуць галасоў жыцця, каб нішто не парушала гэты пакой нябожчыкаў. Такім чынам, вось гэтыя ўжо там пералічаныя мною паселішчы, там, Ласосна, Лоўчыцы, Некрашунцы, тое ж Іўе спачатку была асобна, а асобна было прадвесце Мураўшчызна, дзе быў у цэнтры мячэт, і вольная планіроўка вакол гэтых хат мусульманскіх, а
як я сказаў, кожная з хат мела ось одну стенку звернутую в бок Каабы. Это лёгка можна нават сёння угледзець на старых хатах, куды яны звернутыя, каб адрозніць іх. Это толькі адно, што вонкава і адрознівае ад хатаў хрысціян, куды яны моляцца ў бок Каабы. І асобна могілкі. Такім чынам, такі вельмі спецыфічны, вельмі характэрны тып саміх паселішчаў. Татары, якія былі умоўна простага люду, хоць падкрэслю, яны заўсёды былі асабіста свабоднымі, вольнымі людзьмі, тыя, хто не займаўся вайсковай справай, займаліся агародніцтвам, жывёлагадоўляй, кушнерствам, это выраб футра, гарбарствам, выраб скуры, і лічыліся в этой справе экстра там адмыслоўцамі, шорніцтвам, так, вырабам всяляк там збруі конскай, сёдлам, кравецкай справай. Лічылася, што у татарына можна найлепшыя там боты пашыць, так? І некаторыя унікальны, зноў жа, выпадак на Ласосне, на рэчцы Ласасянка, там рэчка Чорная Ганча на захад ад горадні, в бок Польшчы, займаліся гадоўляю рыб. Так? Ласося і стронгі. Ось яны там, як там гадавалі, дбалі пра захаванне, пра павелічэнне, там, дзякуючы ставам, там, копанкам і так далей. Такая вельмі дзіўная, спецыфічны занятак. Павел Шпілеўскі славутай сваёй кнізе, якая цяпер даступна кожнаму факсіміле, было тройчы перавыдадзена, «Путешествие по Беларусі» там, да, і па лесе, піша, што там, напрыклад, пра клецкіх татараў, што адметная там рыса гэта сумленнасць, гасціннасць і ахайнасць, так? А татарак там цнатлівасць, непадкупная, штосьці такое, да, і сціпласць. І все падарожнікі і сучаснікі адзначалі іх адметную чысціню. Што в адрозненне ад сваіх там суседзяў абарыгенаў адрозніваецца рэзка чысцінёй, там, Шпілеўскага, благавіннасцю. Але адна бяда, той же Шпілеўскі пісаў, што кшталту такого: «Вас обдает запахом лука и кожи», там штосьці такое. І адпаведна і традыцыйная кухня беларускіх мусульманаў захавала сваю адметнасць, самабытнасць да нашых дзён, дзякуючы ўласна таму ж ісламу. Яшчэ раз паўтаруся, каб не вось гэты рэлігійны чыннік, то і то бок пры адсутнасці мовы, пры адсутнасці агульнага там паходжання, пры адсутнасці нейкага аднаго месца пасялення, яны былі так дысперсна расселены па ўсёй тэрыторыі Беларусі. І вось захавалася і спецыфічная вось такая мусульманская, татарская кухня, дзе змяшаліся найперш вось гэтыя рэгулы рэлігійныя, калі такія штодзённыя мала адрозніваюцца,
не адрозніваюць, хіба што мяса татары ўжывалі часцей, бо не мелі вось гэтых пастоў шматлікіх, як у хрысціян. І традыцыйныя стравы, ну, такія святочныя, урачыстыя, гатавалі па пятніцах, дакладней, да пятніцы, і на святы, байрамы. І галоўнай стравы былі і беларусы, якраз в сваю чаргу іх пазычылі, гэтыя калдуны. Разам з тым, ну, ёсць там плазу, там, ну, вось это мяса запечанае в цесце, это вельмі характэрная рыса. І разам з тым, ну, Сергей, гэта все вельмі смачна, ты ж яшчэ прэзентацыю хочаш паказваць. Да, ну, вось, в прынцыпе, я ўжо да кухні дайшоў, і пакажу вам, да, такую невялічкую, так, секунду, на пожыгнанне прэзентацыю каротенькую, і час будзе на гэтыя пытанні. Вось гэта, вы бачыце, тут на маім першым слайдзе, гэта славутая мячэць у Лоўчыцах пад Навагарадкам, дзе захаваўся найстарэйшы мезар, могілкі, і гэтая мячэць, дакладней яе падмуркі, лічыцца старэйшай ва ўсёй на тэрыторыі былой Рэчы Паспалітай. Яна датуецца 1420 годам. Сам вот гэты цяперашні будынак, ён 18 стагоддзя, недавно ён быў адноўлены за грошы польскага аднаго фонда і лічыцца месцам такого малого хаджа. Там магілка легендарного пастушка Контуса, і туды беларускія мусульмане здзяйсняюць такое малое паломніцтва да гэтай магілы, і вялікія могілкі. Мячэці, ну, это тут у мяне такія, як старэйшыя гістарычныя мячэці, это івейскі мячэт, які стаіць на падмурку, на месцы мячэці 17 стагоддзя, но тое, што мы бачым сёння, гэта сярэдзіны 19 стагоддзя, дзякуючы Эльвіры Замойскай, абшарніцы, якая валодала этой тэрыторыяй. Яна, раней, як я сказаў, это была Мураўшчызна, цяпер это ўжо ўсё Іўе. Там ёй в памяць пра яе на польскай мове мармуровая табліца. І дзякуючы фундацыі каталічкі памешчыцы, яна ахвяравала лес, матэрыял для будаўніцтва гэтай мячэці. Справа вы бачыце мячэць Навагарадку. Гэта мячэць таксама, ну, яшчэ часоў Рэчы Паспалітай, адзіная канца 18 стагоддзя, якая ацалела. В савецкі час яна была перароблена на камунальнае жыллё, але цудам абсалютна драўляны будынак, нягледзячы на это ўсё, ацалеў. Месцы гістарычных мячэцяў — это Даўбычышкі. На жаль, саму мячэць, яна лічылася найстарэйшай драўлянай мячэцю. Перавезлі ў Строчыцы, і 30 гадоў, я думаю, оно уже там все и спарахнело. Была идея там обновить. Думаю, каб она засталася на сваім падмурку. Ну, тым не менш, месца намоленае. І вы бачыце, вось тут падмурак, а там мезар славуты Даўбычышскі.
Гэта справа падмуркі мячэці ў Некрашунцах, якая пасля Лучыцаў таксама лічылася найстарэйшым месцам мячэці 15 стагоддзя таксама. Гэта Воранаўскі раён, і цяпер там фактычна нейтральная паласа з Літвою, і Некрашунцы, вот это 5 таких маленьких паселішчаў там всё знялюдзіла, хоць застаўся старажытны Мезар. Мезары — гэта асобная важная тэма. Гэта бадай вось такіх з нерухомых помнікаў самы такі бачны і вялікі, зноў жа, как это сказать, корпус помнікаў нерухомых. На Беларусі засталося каля 40 такіх мезараў, ці цалкам, ці часткова, прычым па ўсёй тэрыторыі Беларусі. І в Барысаўскім раёне, самім Березіно, Капылі, Березіно там зрабілі на іх месцы гаражы лясгаса, тым не менш частка гэтых помнікаў ацалела і тэрыторыі. Гэта славуты мезар каля Смілавіча ў Дукоршчыне. Гэта месца для мусульманаў Мінска, самыя бліжэйшыя могілкі, дзе хаваюць. Злева вы бачыце магілу славутага дзеяча, нацыянальнага лідара беларускіх мусульманаў Ібрагіма Канапацкага, які вельмі шмат зрабіў для ўмацавання менавіта беларускай ідэнтычнасці беларускіх мусульман. І справа вось такія характэрныя, вельмі тыповыя магілы для нашых мусульманаў. Гэта абкладзеныя каменем пагоркі з 7 радкоў вось гэтых каменьчыкаў, як 7 нябесных сфераў, як 7 абаротаў вакол цюрбана для імама, 7 прыступках там, і так далей, для кафедры мячэці. І характэрнай адметнасцю з'яўляецца пастаноўка помнікаў не ў галаве, як у хрысціянаў, а ў нагах. І вось, гледзячы на гэтыя помнікі, ясна, што помнікі звернутыя ў бок Каабы. І калі мусульмане, як і все аврамічныя, вераць там страшны суд і паўстанне з мёртвых, каб людзі угледзелі накірунак, калі паўстануць з мёртвых, в які бок маліцца. Гэта Герыны, вельмі прыгожае, дзіўнае месца паміж 2 вялікіх азёраў, вакол сінія азёры, і такая паўвыспа, мыс сыходзіць, на якіх вось этот старажытны старасвецкі мезар. Трэба тут зазначыць, што для мусульманаў мезар в пэўным сэнсе это таксама не проста месца пахавання, але і месца культа, таму што пахаванні адбываюцца паводле адмысловага пахавальнага абраду джаназа, чытаецца стоячы, это джаназа намаз, і там, дзе па нейкіх прычынах там няма мячэцяў, то падобна, як і ў хрысціянаў, там радуніца і дзяды, это месца, дзе збіраюцца яны і разам моляцца.
І, як я сказаў, вельмі цікавае вось это нікім яшчэ адмыслова не даследавана, не абагуленая вось гэтыя помнікі такой эпіграфікі і гэты разбіт па камяню. Вось гэтая брама ў Некрашунцы на стары мезар, які існуе там аж з 15 стагоддзя, зноў жа нікім адмыслова не даследаваны з такой мэты. Гэта Беразіно, пра якое я сказаў, там рэшта этого мезара таксама ніхто не даследаваў, ні добраўпарадкаў. Гэта мезар паміж вёскамі Камена і Пагостам, мала каму вядома, на старажытным кургане Крывіцкім у лесе. Вось гэтыя старасветскія могілкі. Это Вілейскі раён. Бачыць, не абыходзіцца і там без гэтых чорных капацеляў. Вось я пазалетась быў сведкам, што 2 магілы раскапаныя, хоць нават там Розаліі Імбіцкай. Прычым капаць гэтыя магілы не мае сэнсу, бо там няма нічого і не магло быць нічого каштоўнага. Кітабы, пра якія я казаў, вось это Хамаіл, які быў недавно выяўлены Рашэўскага, які быў выяўлены недавно ў Узлінскім раёне, новы гаспадар, то бок оно і цяпер всплывае, это літаральна ў 19 годзе гаспадар, купілі хату і выявілі гэтую унікальны помнік. Таксама ён яшчэ не даследаваны, там Нацыянальная бібліятэка вяла перамовы. І цікава, што тут мы бачым штэмпель, знак вадзяны фабрыкі Паскевіча ў Добрушы. Вось гэта мугіры, вось каб вы сабе уявілі. Гэта справа, гэта злева старасветскія мугіры, як старасветскія, там сярэдзіна 19 стагоддзя, гэта в мячэці у Навагарадку. Прычым, як я сказаў, яны все строга звернуты в бок на сценах, якія звернуты в бок Каабы. Это накірунак, які яны могуць маліцца. Так? І ён таксама тут зроблены часткова паліграфічна і часткова. А гэта справа, вы бачыце, сучасны, вытканы вручную мугір майстрыхі Разванович з Узды. Вось такія шаўковымі ніткамі робяць сёння вось гэтыя мугіры. Вось ужытковае мастацтва зусім не даследавалася, адмысловых нейкіх калекцыяў не рабілася. Яны раскіданыя па, тое, што вы бачыце, па розных музейных калекцыях. Справа гэта прыватная ўласнасць Паўла Каралёва, вядомага нашага даследчыка і краязнаўца, які яму падарылі гэта кумган для рукамыйнік, адным словам, это якім з якога посуд, з якога умываюцца, тутэйшай беларускай работы. У мяне ўсё. Дзякуй за ўвагу. Я гатовы да каментароў і да нейкіх вашых. Дзякуй вялікі, тут уже не так-то і многа часу. Дзякуй вялікі.
Тут вось много пытанняў у чат накідалася, ты Давайте. паціхеньку іх паглядзі. Я на адно з іх адразу адкажу. Там пытанне, ці вот беларуская мова унікальная таму, што 3 графікамі пісалася. Беларуская мова унікальная таму, што пісалася 4 графікамі насамрэч. Таму што не трэба забывацца яшчэ на гебраіку. Беларуская мова пісалася кірыліцай, лацінкай, арабікай і юдаікай ці гебраікай. Калі беларуская мова пачала саступаць месца ва ўжытку польскай, калі польская на гэтых землях сталася вельмі таксама пісьмовая, тады і польская мова заадно сталася пісацца рознымі графікамі. Вось. І пакуль ты чытаеш, я хачу працягнуць гэтую думку пра мову. Мне пытанне такое да цябе. Менавіта пра мову. Пасля Другой сусветнай вайны ёсць запісаныя сведчанні менскіх татар, што яны адчувалі сябе надзвычай некамфортна, потому што яны не толькі былі мусульманамі ў атэістычным Савецкім Саюзе і пераследаваліся вельмі моцна, але яны яшчэ былі як бы такой адзінай беларускамоўнай супольнасцю ў тотальна расейскамоўным паваенным Менску. І такім чынам яны былі яшчэ носьбітамі гэтай менавіта беларускамоўнасці. І вось Ібрагім Канапацкі, якога ты згадаў і чыю магілу паказаў, які ў 90-е гады актыўна вельмі адраджаў гэтую беларускую мусульманскую традыцыю, ездзіў па свеце, сустракаўся там, ці да яго прыязджалі, ён сустракаўся з рознымі, так бы мовіць, міжнароднымі лідарамі ісламу. І ён менавіта спрабаваў гэта патлумачыць, і на пытанне, колькі вас такіх? Колькі вас такіх гэтых беларускамоўных? Ён такое скептычнае пытанне. Ён адказваў, разам з беларусамі 10 мільёнаў. І на мою думку, это было ввогуле самае ідэальнае такое вызначэнне беларускасці, потому што беларускіх мусульман разам з усімі 10 мільёнаў, там беларускіх юдэяў разам з усімі 10 мільёнаў і гэтак далей. Беларускіх праваслаўных 10 мільёнаў разам з усімі, калі гэта ўсё ідзе менавіта беларускай традыцыі. І я хачу спытацца, ты, можа, ведаеш, потому што я не ведаю насамрэч, як гэта, я спрабавала даследаваць сітуацыю беларускамоўнасці ў сучасных мусульманаў, і нешта на такую больш-менш сценку натыкаюся, што сапраўды іх вельмі мала, вельмі, это зноў набажэнствы вядуцца па-расейску ў менскім мячэце. І як ты ведаеш, як ты думаеш, ці ёсць яшчэ такі гэта нейкі вельмі важны менавіта складнік сучаснай беларускай мусульманскай ідэнтычнасці, як беларускамоўнасць? Ці ўжо няма? Тут я ведаю практыкі, якія ёсць у реальнасць, мой сябра, прыяцель даўні Алі Варанович, адзін з гэтых муфтыяў, так? Ёсць, я хацеў, не атрымалася паказаць эту анталогію свяшчэннага Карана. Яны працягваюць пераклад Карана на сучасную беларускую мову. На сайце Исламбай яны змяшчаюць матэрыялы па-беларуску. Яны змяшчаюць сваім этому мусульманскім вестніку старонкі па-беларуску, а часам бывае там ледь не палова, в залежнасці ад наяўнасці матэрыялу. Но ёсць такая рэальнасць, што это 10 тысяч, яны размазаны умоўна беларускіх, як прямо скажем, як і 10 мільёнаў умоўных беларусаў беларускамоўных, яны размазаны на всю тэрыторыю Беларусі. Не все з іх, большасць ужо жыве ў гарадах, і не все з іх маюць практыкі беларускай мовы. І в гарадах, натуральна, сёння большасць абсалютна мусульманаў складаюць не тутэйшыя людзі. Так? Імам, напрыклад,
этой соборной мячети Зариф, я его добра ведаю, он там откуда-то там с Башкирии приехал, да. И ёсць, ну, все залежыць ад прыхода. Вот, скажем, Іві, дзе імам Адам Радзецкі, выкладчык беларускай мовы і літаратуры ў міру, ну, это нікога не дзеюць, калі худбу, там пятнічную казань ён зробіць па-беларуску, альбо клецкую, это нікога не здзеюць. Мы з табой былі, і ты сама чула, як гавораць і ў клецкую, і в тым жа Іве імам, і стараста тых же Шмілавічах, так, сваяк акурат Канапацкага, Сапар. Але, ну, сыходзячы з рэаліяў, ну, не да жыру быць бы жыў. То бок яшчэ і на іх складаць клопат пра беларускую мову, то Я не пра клопат, я пра ідэнтычнасць. ідэнтычнасць, яна вельмі моцная, таму што не трэба там быць семіпядзі ва лбу, каб ведаць, што Варанович, Богданович, які-небудзь Александрович, Канапацкі, вось, это тутэйшыя людзі. Той самы Шабанович. Да, ну, понятно, Шабанович, это асобная таксама тэма. Вось там Інеса... Там, я вот яшчэ Інеса вот адразу наступная, але вот там было таксама пытанне ў чаце, якое звязанае з цяперашняй гаворкай, менавіта патлумач, чаму у нас два муфці, а не адзін, як ва ўсіх краінах. Ну, Вот гэта даволі Баранович проста, і да. Шабанович, а вот у нас два муфція Абу-Бакір Ну, ёсць такія, Баранович, так. ну, ёсць такія практыкі в іншых краінах, ну, дзе ёсць дастаткова, а у мусульманаў няма вось этого единоначалия, вось этой іерархіі, як у хрысціянаў. Таму што па прычыне таго, што імамы, як, ну, і в некаторых там пратэстанцкіх дэнамінацыях, это не святар, в тым сэнсе, як прынята праваславі ці ў каталіцызме, яны не адпускаюць грахоў, у іх няма ніякіх там таінстваў, нічога там сакральнага в мячэці няма, там такого, што не хадзіць, там не влезай, уб'ют, нічога такого няма. І адпаведна, это просто самы абазнаны чалавек, які в жыцці можа займацца іншымі справамі, як імам в Іве выкладае беларускую мову і літаратуру. І адпаведна у іх выбары адбываюцца, як яны выбіраюць сабе лідара, як бы контактное лицо для взаимодействия с уладами. Был выбраны Абу-Бекир Шабанович, муфтем. Тыя, хто не згадзіўся з такім выбарам, маладзейшыя, ну, яны не канкуренты, яны ніколі не спрачаюцца і ніколі не выносяць вот этого смецця. Яны ходзяць в мячэці адзін аднаго і сябруюць. Просто частка, якраз больш тутэйшых, лічыць, што, ну, Шабанович не мае духовную адукацыю, так, і, ну, в адрозненне ад Варановича, які внук імама, сын імама, дарэчы, і муфція папярэдняга Ісмаіла Варановича, сын, і мае духовную адукацыю. І Варанович вучыўся в медресе, і в Каіры, і в Казані. Ён в этом сэнсе абазнаны больш. Ну, і такая, ну, скажем, больш наша частка, ось, аб'ядновая 8, вот цяпер, можа, уже і 9 прыходаў по Беларусі, это і в Гомелі, там ёсць Гарадзенскі, в Мінску, яны адзін завецца рэлігійнае аб'яднанне мусульман Беларусі, другое духовнае ўправленне
мусульман Так, Республики Беларусь. я А записывала в так само. этом большем муфтияте этого Шабановича, религийном объединении мусульман Республики Беларусь, каля ну, больше за 30 приходов. Ось. А ёсць вось такія. Ну, дарэчы, вот наконт выбара, это же вось у гэтым кітабе лонданскім, які ты згадываў, я уже расчытаў отец Александр Нацан, і вельмі яго любіў, вельмі расказваў з яго розныя показкі, якія там запісаныя, як традыцыі. І вот адна з традыцый распісаная, як выбіраць муллу, калі памёр папярэдні. Ну, выбіраць найстарэйшага. А тады пытанне, а калі два ёсць аднолькавага ўзросту? Тады той, у каго лепшая адукацыя. А калі два ёсць аднаго ўзросту і аднолькавай адукацыі, тады той, у каго барада даўжэйшая. Это правда. Ну, акурат у Варановича ёсць барада, а у Шабановича няма. Інесу дайце слово, Інесу ўжо. Спадарыня Інесу. Инесса. Дякую, так. Значит, несколько вопросов, но они такие, знаете, нет, так я прошу прощения за вопросы. Значит, во-первых, я хотела спросить, было ли, вот я знаю, что еврейское, там в статуте прописаны особливости, там право, там отдельный просто раздел в статуте ВКЛ, а относно татар, мусульман, есть такие отповедные раздел, там нечто такое, ну, правые обовязки, скажем так. И тоже сюда же плюсуется судопроизводство, потому что у евреев была своя юрисдика, а была ли у татаров такое же? Эти кади имеют по какой так, было. Ну, по-перше, был вось это муфтыят, і муфтыят вырашаў вось это пытанні все рэлігійныя, разбіраў вось это духоўныя і маральна-этычныя праблемы, якія маглі ўзнікаць. Гэта адзін узровень. Другі ўзровень гэта вайсковая арганізацыя, паколькі яны былі шляхта і все были военно обязаны, имели право носить зброю, были адмысловыя части, там швадроны, эскадроны, харугвы асобныя, татарскія, якія мелі там сваю адпаведную іерархію. Там палкоўнікі, ротмістры і гэтак далей, якія, як ва ўсім войску Рэчы Паспалітай, былі выбранымі. Так? Паколькі гэта все шляхта, то яны выбіраліся, адпаведна выбіралі сабе вайсковых гэтых начальнікаў, якія іх, ну, там войску судзілі. Трэці пласт – гэта пласт нормаў прававых з боку дзяржавы, так? Якую до 17 стагоддзя ўсё больш і больш гэты пласт дэтэрмінавала каталіцкая царква, якія звязаны з цэлым былі шэрагам абмежаванняў, што нельга было займаць там пэўных вайсковых пасадаў. Спачатку это не было праблема, в 17 стагоддзі ўжо ўзніклі шэраг гэтых абмежаванняў, ўзніклі абмежаванні на мячэці ў гарадах, ўзніклі абмежаванні, ну, это вельмі ўсё падобна, как і з габрэем. Нельга было будаваць там мінарет вышэй за... Высокие, вышэй, чым хрысціянскія. Так. Гэтыя былі все это абмежаванні, і ну, не было такого, там, як Кагала, так, такой организации не было. Не было вось этого податка асобного, да. Не было абмежаванняў, ну, потому что яны все шляхта на перамяшчэнні,
і да 17 стагоддзя яны ўдзельнічалі ў выбарах, і толькі в 17 стагоддзі іх пачалі абмяжоўваць у выбарах, Мгм. там Мгм. сойміках, В соймике, вот тут написал, Да, да. кто-то, что в Да, соймике. но гэта ўсё ж таки трохі, но чым падобна в пэўным сэнсе, гэта самаізаляцыя іх, как і габрэяў. Перадусім, как і ў габрэяў, гэта жаданне трымацца сваіх рэгулаў рэлігійных, Мгм. каб все было, не Адпавядала. было этого, Халяль, наверное, же соблюдали. менавіта, каб не было харама, Мгм. как, ну, у габрэяў, каб был Мгм. только кошар, ну, адпаведна, каб, Мгм. грубо Халяль, кажучи, как был халяль. да, каб свинаеды не хадзілі ў іх, каб не Мгм. перамешвацца, каб і гэтак далей. То бок то, што вось гэтыя гетта ў 20 стагоддзі атрымалі адназначна негатыўную канатацыю, так, но то трэба разумець, што ну, в нашай традыцыі гэта не было там умовай з боку ўладаў. Мгм. Речи Посполитой, Ну, таму гэта не никто... было гетто, таму гэта не было Нет, так гетто. были кварталы, А где гэта люди... іншае, адчыненыя кварталы, гэта іншае. Так, так, да, да. И вось імкнуліся селиться кварталами с одиноверцами. Вось Ну да, Менскую. так же удобнее. И Да, да. второй вельми цікавый вопрос. А скажите, пожалуйста, а столько все-таки, ну, традиция религиозная, а остались же какие-то воспоминания или тексты от мудрецов, скажем так, белорусско-татарских или татарско-белорусских? Потому что, ну, мы знаем, что дали евреи вообще мировому еврейству, тут невозможно перечислять. Не писали вообще. Вот. Свет, А есть пожалуйста. ли тут вот такое вот тоже наследие? Мгм. Я не Религиозное? дочув трохи. Это зусім іншая гісторыя. Гэта гісторыя, потому што бачыце, беларускае еврейство сапраўды вытрымлівала іншую ад астатніх людзей мову і сапраўды вытрымлівала свае традыцыі і камунікавала з іншым еврействам навакольных краін. Беларускія мусульмане былі беларускамоўнымі, і яны былі адрэзаныя ад мусульманскага свету, яны не камунікавалі з іншымі краінамі, і яны выпрацавалі тут свае традыцыі. Вот нават гэты малы хадж, про які Сергей рассказывал, это то, што не уяўляльна ў іншых краінах. То есть тут на уласных утварыўся такі па сутнасці вот уласны беларускі іслам, які разбурыўся літаральна вот апошняе дзесяцігоддзя паўтара. Вот калі ён размыўся гэтым агульнамусульманскім светам, а вот это беларускі унікальны іслам, за які змагаўся якраз Ібрагім Канапацкі, а яго фактычна ўжо не засталося, але это зусім іншая гісторыя, потому што яны, правда, былі заліванымі. Тут яшчэ вон Тацяна падымае руку, і Сергей яшчэ сапраўды ў чаце пытанні ёсць, на якія трэба адказваць. Так. Ну, я зразумеў, это пытанне по-ангельску, да? На яго трэба адказваць, так? Ну, ты як хочаш. Чалавек слушна зразумеў сутнасць, што там Тацяна, да, по-англійску задала пытанне, вы ўлавілі суть. Яны не прыязджалі. Лепш агуч, калі ласка, пытанне каротенька, таму што у нас уже час выйшаў увогуле кавярні, але давай каротенька. Генетычнае даследаванне, которое рабіў Тартурскі універсітэт Так, разам што з яны не беларусамі. прыходзілі сем'ямі. Што абодва ёсць элементы жанчынскай ДНК, ёсць тутэйшая, але ёсць частка з усходу. Значыцца, што іхныя высновы тое, што былі нейкія сем'і, которые прыйшлі сюды. Гэта нейкія выключныя выпадкі унікальныя. Таму што сыходзячы з усёй гісторыі, спачатку запрасілі ваяроў, так, наёмнікаў. Яны прыбылі, ну, быць наймітамі пэўны час. Былі палонныя, ну, кого, вот, ну, скажем, там тысячи татараў в Сечы под Клецком были взятые в полон, так.
ну, яны былі без жанчын. Былі выпадкі, вось, як я казаў, з гэтым ханам Залатой Орды, з его залатаордынскім, вось гэтым, Там весь двор да, прыехаў. весь двор. Ну, конечно, яны былі з жонкамі там. І калі Тахтамыш з Вітаўтам двойчы на Крым хадзілі, яны таксама прывялі з сабою сем'і. Так, якія былі яшчэ варыянты, ну, што Але калі пераважна, чалавек, конечно, ваяры былі мужчыны. да, недзе там ваяваў, там, альбо былі вось это эмігранты, да, вот нават сённяшнім разуменні, которые уцякалі ад нейкіх там закалотаў міжусобных з Крыма ці ад Турцыі. Ну, былі такія выпадкі, але гэта не шматлікі. В абсалютнай большасці, там, ну, я не бяруся, не маючы пад рукамі, Пераважна мужчыны, конечно. але ну, там абсалютнай большасці жанчыны былі тутэйшымі, а мужчыны паходзілі з розных плямён. Ну, скажем, вось гісторыя з майго радаводу Адамовіча, так? Адамовіч — это давно заслужона радзіна татарска з Каўказу. Вот нехта мусульманин з Каўказа. Это мог быць чаркес, чеченец там, ці які-небудзь адыг, які кабардзінец прыбыў служыць і в Малдову спачатку і прыняў імя хросце першага чалавека Адама, перасяліўся спачатку на Русь Чырвоную, ягоныя сыны, это Падлёшчына, тады все пераехалі на Літву, то есть у Беларусь. І адпаведна ва ўсіх нас какие-то, ну, у Адамовича, ну и по мне это видать, некие не русские, в смысле, что-то некие во всех Адамовичу, это прото, некая ось это генетика трошечки кавказская. Ну, например, некоторые были турецкие полонные, это было не редкость. Это власна турки, они могли быть там с Каппадокии, зусім там неких там походження кавказоидного, так. Было немало вот этих крымских, были нагаи, было такого монголоидного типажа, з Паволжья, всякие были. Але паколькі яны ад пачатку не мелі вось нейкай агульнай мовы кадыфікаваны, вот каб яны все належалі да аднаго этноса і приехали в адначасе, то, магчыма, яны і захавалі б эту сваю мову. Але ўжо другое пакаленне мова матчына была беларуская. І гэта ўжо даведзена, доказана. А больш за тое, вось няма тут, на жаль, Нины Генусовны Даниленко, которая в Институте генетики Академии наук нашей тузін гадоў, вельмі доўгае было даследаванне, а пасля яшчэ гадоў 5 расшифроўвалі этот геном беларускіх татараў. Ну і для тых, хто гэтым цікавіцца, это можна звярнуцца. І былі нават нейкія публікацыі, якія пацвердзілі то, што я вельмі вкратце вам сказаў, что по вось этих мужчынских генах, там клондайк, там такие есть комбинации, там и семиты, и кавказцы, и тюрки, самые такие. А по жаночых этих абсолютно большасць вось зноў я адказаў, здаецца, на пытанне. Адказаў. Добра, дзякуй. У каго яшчэ? Вот глянь яшчэ. Калегіум задаў пытанне. Так, ага. У мусульманамі і немусульманамі у дарэвалюцыйны час ёсць вот у часы Рэчы Паспалітай ніякіх абмежаванняў не было. Так? Для этого был, для этого треба, как не было, это треба было дозвол светской высочайшей улады.
гэта вялікі князь Александр, пасля вялікі князь Казімір такія дазволы давалі по просьбе грамады, да? Яны дэлегавалі такія просьбы, ім дазвалялася браць жонкі хрысціянкі пры ўмове, што дзеці будуць выхоўвацца в ісламе, но пры ўмове, што яны будуць аднажонцамі. Это ўжо заклала пачатак вось этой культурнай спецыфічнай ідэнтычнасці нашых мусульманаў в адрозненне ад іншых мусульманаў. Але, натуральна, перадусім каталіцкая царква рэзка такому пярэчыла. Но калі гэта вырашалася паміж панамі, у аднаго пана, там шалянка, якая прыглянулася суседняму пану мусульманіну, то это, была справа дамоўленасці. Был же спецыяльны прывілей, што яны маглі шлюбавацца са шляхцянкамі. Так. Спецыяльны прывілей, што адпаведна шляхцянкі все былі тутэйшыя. Гэта быў спецыяльны, это ўжо ў 15 стагоддзі выдадзены прывілей, які даваў права мусульманам, шляхцюкам, баярам браць у жонкі шляхцянак. Так што гаворкі не было, што яны былі мусульманкі, конечно, яны былі хрысціяны. Іншая рэч, што адваротных пераходаў, я не ведаю, наколькі мне вядома, каб мусульманка выходзіла замуж за хрысціяніна. Напэўна, і такое было. В часе Расійскай імперіі адмысловых такіх абмежаванняў не было, але паколькі была дзяржаўная праваслаўная царква, то ў выпадку з праваслаўнымі гэта было амаль выключана, таму што на гэта мусілі даваць дазвол афіцыйна духоўныя ўлады расійскія праваслаўныя. І зноў жа, наколькі мне ведама, я такіх выпадкаў не ведаю. Былі цікавыя шлюбы ўжо ў 20 стагоддзі татарска-габрэйскія. І пачатку 20 стагоддзя пасля гэтак званага талеранцыйнага указа Мікалая II з 5-го года ўзніклі некаторыя вось такія сем'і змяшаныя, у Менску, допустим, да, і у Капылі такія былі змяшаныя габрэйска-мусульманскія сем'і. Зноў жа, з боку габрэяў это сустракала радыкальнае пярэчанне, паводле рэгулаў юдэйскіх. І оно сустракала пярэчанне, былі выпадкі пераходаў хрысціянства габрэяў, што таксама азначала, што чалавек пакідае свой кагал і свой род. Але былі, в 20-30-е гады это была даволі распаўсюджаная з'ява ў нашых мястэчках, таму што в побыце вельмі блізкія завядзёнкі. Скажыце, калі ласка, у каго яшчэ важнае пытанне ёсць? Исповедовали суннитский накірунок ханафитского толка. Это той, который распаўсюджаны в Турции, найперш, и в Крыме. Большасць еўрапейскіх мусульманаў это і раней атрымлівалі адукацыю у медрэсе в Сараева, міжваенны час, дарэчы, 20-30-е гады. С прыходам Расійскай імперіі духоўнае ўправленне было в Крыме, в Сімферополе, і лягчэй не стала, таму што для того, каб, скажем, адрамантаваць мячэць, там в Довбучишках трэба было дазвол департаменту, дазвол Свяцейшего Синода в Петербурге православно, тады департаменту, с этим трэба было звярнуцца в Сімферополь,
таврическое управление, а яны звярталіся тады ўжо в Петербург, тыя звярталіся да свяцейшего синода, а свяцейшы синод эту пачку макулатуры тады прыкладаў департамент по делам иностранных вероисповеданий, оттуда шло дозвол губернатору, который давал на месцах это дозвол. И это, конечно... Га, Сергей, добра, дзякуй, зразумела. У каго важнае пытанне ёсць вельмі, таму што у нас сапраўды мусім абсалютна пагубляцца. У Ларысы цікавае пытанне. Так, Ларыса, коротенько. Не, что-то пропустил. Лариса. Да. Ці можна пераблытаць яўрэйскую эмацыю і зар? Нельга. Абсолютно немагчыма, ніяк. Да. Ну, можа, Ірина, ты адкажаш. Ну, розныя мовы, розная графіка, розныя мовы. Вы нават А там пытанне, калі няма надпісу. Ну, надпісы ёсць паўсюль. Ёсць паўсюль, і могілкі кампактныя, не мяшаныя, і таму вы ніяк не можете заподозрить, што у вас там на мізары гебрайскі помнік. Ці наадварот. Это абсолютно немагчыма. Такого, ну, как бы, я не чуў, не бачу. Абсолютно, ніяк. Помнікі ў нагах, это 7 этих сфераў выкладзеныя. Цяпер яны стаяць на раскіданыя просто пасярод нічога. Там няма ніякіх узгорачкаў цяпер. Таксама гэтага не зблытаеш. Добра, сябры. Ці ёсць праграмы в Акадэміі навук? Не, няма. Ёсць група такіх энтузіастаў цікаўных. Гэта, ну, вядомая, можа, і вам тут тарелка такой. Ёсць цяпер маладая даследчыца, это Алена Любая. Ну, гэта адмысловых каких-то центраў ісламістыкі, катабістыкі у нас няма. У нас ёсць даследчыкі, ёсць в універсітэце, і гады 2 у нацыянальнай бібліятэцы класы праводзяцца для ўсіх, хто хоча вучыць беларускія кітабы, вучыць спачатку арабскі алфабет і расчытываць яго па-беларуску. В прынцыпе, ёсць. Калі хочаце далучыцца, можаце гэта знайсці. І притым, да, ну, што, вот пра што я адценю, ну, калі кітабістыкай у нас добрая даўняя традыцыя, больш за 100 гадоў. Але вот такая малюсенькая. Ну, якая не ёсць, але вось гэты цэлы пласт іншых, ну, скажем, ніхто не займаецца. Не аранае поле. Это не аранае поле. Калі зацікавіліся, то, калі ласка, можете цікавіцца далей. Вот нам адценім на развітанне, што гэта надзвычай важны складнік, это не простай беларускай ідэнтычнасці, гэта наяўнасць беларускіх мусульман і беларускіх татар праз стагоддзі, што беларуская ідэнтычнасць без гэтага не існуе, немагчымая, і для нас гэта все вельмі важна, і, безумоўна, мы это будзем падымаць гэту тэму, размаўляць на гэту тэму, гаварыць далей, і я спадзяюся, што калі вас гэта зацікавіць, вы таксама можете не просто цікавасць это добра, што можа эта цікавасць вырасце там у нейкія крышачку больш там паглыбленыя даследаванні, ці просто таксама зацікаўленне. На гэтым мы мусім развітвацца. Сергей, Дякую. Да, там были несколько разов згадывались это Антоновича работы. Конечно, они добра вядомыя, они в доступе есть. И после Антоновича много и сборники выходили. И вот вельмі цікавы, ну, раю. Самый вядомы у нас цяпер даследчык это тарелка. Жонка ягоная хутчэй, а не ён сам. Ну, яны потому што яна менавіта навучае людзей. Ну, да, акадэмічны вельмі такі просто піша тэксты, піша кнігі. Ну, ёсць. Ну, ёсць это ўсё, але зноў жа это ўсё в індывідуальным парадку. Дзякуй за ўвагу. Дзякуй усім. Быў рады ўсіх бачыць, быў рады быць вам карысным. Дзякуй табе, дзякуй усім. Ігор, Ігор, здарово. Все вельмі цікава было. Я его прослухал. Ты такая уже, как бы, ну, вот абсолютная энциклопедия вот всего. Ну, что зробишь? Ну, у меня, як я
Ну, у мяне нешта было из прыватнага жыцця з гэтым усім звязана. Ну і так, але лёс склаўся так, што і ну неяк і па прыяцельству з гэтым і Алі Варановічам, з многімі іншымі дашлі, і з тым жа Шабановічам, які быў заслужаны работнік абразавання БССР, беспасрэдна займаўся маёй школай, я яго з дзяцінства трохі помню каларытна. У меня сусед быў Алі Смольскі, вельмі таксама каларытныя персонажы. Так што міжволі, ну неяк. Ну, а калі это не з наскоку, а гадамі, а калі яшчэ па падарожнічаю, я нават умудрыўся гарбаткі пару разоў папіць з шэйхул Ісламам Закаўказя шыіцкім Алахшукюрам. Сергей, мы будем працягваць. Я думаю, што мы яшчэ зробім гутарку, потому што гісторый вельмі многа, вот таких менавіта вот гісторый, іх вельмі многа, яны вельмі цікавыя, і все хочацца расказваць, але гэта ўжо не сёння. Ужо не сёння. Сёння ўжо кавярня зачыняецца. Вельмі рады ўсіх бачыць. Ось, і тады Всього доброго. Всього доброго, до наступних зустріч. Всього доброго. До побачення. Дякую. Дякую.